Ці ведаеце вы, колькі дзён адпачынку у вас маецца паводле закону? Каго і як могуць адазваць з адпачынку? Якія катэгорыі грамадзянаў могуць абіраць зручныя даты адпачынку? Пра ўсё гэта ў нашым сённяшнім відэа. Добрый дзень, сябры! З вами канал Дых і Вольна і я, Марына Нікандрана. Каб ведаць больш, падпісвайцеся на наш канал і стаўце падабайкі. Нягледзячы на тое, што кожны працаўнік мае канстытуцыйнае права на адпачынак, невыкананне наймальнікам абавязка прадстаўляць працоўныя адпачынкі адно з самых распаўсюджаных правапарушэнняў у Беларусі. Мінімальны адпачынак складае 24 календарныя дні, у тым ліку як працоўныя, так і выходныя дні. Калі ваш адпачынак прыпадае на дзяржаўныя святы або святочныя дні, то ён працягваецца на колькасць гэтых дзён, і гэтыя дні не аплачваюцца. Адпачынак вы атрымліваеце за ваш працоўны год. Напрыклад, калі вас прынялі 15 красавіка, то да 14 красавіка наступнага года вы абавязаны адгуляць адпачынак. Адпачынак можна браць цалкам або дзяліць яго на часткі, адна з якіх павінна быць не менш за 14 дзён. Прычым, дзяленне адпачынку на часткі ажыццяўляецца толькі з вашай згоды. Наймальнік не мае права ў аднабаковым парадку падзяліць ваш адпачынак. Калі вам належыць аднаразовая выплата на аздараўленне і вы дзеліце адпачынак, то выплату вы атрымліваеце адразу цалкам. Вы павінны ведаць, што наймальнік абавязаны падоўжыць адпачынак, калі вы захварэлі ў перыяд адпачынку, на колькасць дзён бальнічнага. Таму ні ў коім разе не губляйце дні адпачынку, каб адляжацца. Ідзіце да лекара і бярыце бальнічны. Аплата за адпускныя дні не мяняецца, а дадаецца аплата бальнічнага. Інфармаваць вас да пачатку адпачынку наймальнік абавязаны не менш, чым за 15 дзён. Пры гэтым адпускныя вам павінны выплаціць не пазней за 2 дні да пачатку адпачынку. Ёсць асобныя катэгорыі працаўнікоў, якія маюць права на прадстаўленне адпачынку ў летні або зручны для іх час. Сярод іх непаўгадовыя, жанчыны, якія выхоўваюць дваіх ці больш дзяцей ва ўзросце да 14 гадоў, адзін з бацькоў, які выхоўвае дзіця-інваліда, жонкі мужы вяскоўцаў адначасова з адпачынкам мужа іх или жонкі. Адпачынкі за першы працоўны год прадстаўляюцца не раней, чым праз 6 месяцаў працы ў наймальніка. Ёсць катэгорыя працаўнікоў, якія могуць атрымаць яго раней. Гэта датычыцца сумяшчальнікаў. Наймальнік абавязаны прадаставіць працоўны адпачынак разам з адпачынкам на асноўнай працы, нават калі сумяшчальнік адпрацаваў усяго месяц. Таксама жанчынам перад адпачынкам па цяжарнасці і родам або пасля іх. Гэтае права ёсць і ў работнікаў да 18 гадоў. Пры гэтым работнік мае права на поўны адпачынак, а не на яго частку прапарцыйна адпрацаванаму часу. Як я казала раней, мінімальны адпачынак складае 24 дні. Да асноўнага пры асаблівых абставінах могуць плюсавацца дадатковыя адпачынкі. За прагулы наймальнік мае права зменшыць працягласць адпачынку да 24 календарных дзён. Калі адпачынак і так мінімальны, то за прагулы павінны прымяняць іншае дысцыплінарнае спагнанне. Ты чаму ўжо трэці дзень на працу спазняешся? Ну выйду з адпачынку, зноў пачну прыходзіць своечасова. Часта ўзнікаюць сітуацыі, калі наймальніку неабходна вашая прысутнасць на працы, нават калі вы ў адпачынку. Тады вас могуць адклікаць з адпачынку. Абавязковай умовай адклікання з адпачынку мусіць быць прапанова наймальніка і вашая згода. Калі вы не пагаджаецеся ці не можаце прыпыніць адпачынак, прыцягнуць да дысцыплінарнай адказнасці вас нельга. Не дапускаецца адклікаць з адпачынку непаўгадовых работнікаў і працаўнікоў, якія маюць права на дадатковыя адпачынкі за працу са шкоднымі або небяспечнымі умовамі працы і за асаблівы характар працы. Невыкарыстаная частка адпачынку ў сувязі з адкліканнем можа быць кампенсаваная аднім з 3 спосабаў. Першы прадстаўляецца на працягу бягучага працоўнага года. Другое дадаецца да адпачынку ў наступным працоўным годзе. Трэцяе кампенсуецца ў грашовай форме. Пры гэтым грашовая кампенсацыя дапускаецца пры умове, што вы выкарысталі ў бягучым годзе не менш за 14 дзён працоўнага адпачынку. Ну і апошняе кампенсацыя адпачынку пры звальненні. Наймальнік абавязаны выплаціць грашовую кампенсацыю за невыкарыстаны адпачынак або яго частку незалежна ад падставы звальнення. Указаная выплата мусіць быць пераведзена не пазней за дзень звальнення. Калі вы ўзялі адпачынак авансам і звольніліся па дамове бакоў ці па іншых падставах, акрамя звальнення за прагул або неадпаведнай займальнай пасадзе,
Утрымліваць суму адпускных у вас не будуць. Для мяне вельмі важна, каб мяне пачуў кожны беларус, і асабліва адзін, самы даражэнькі. Дзякую вам за ўвагу, да новых сустрэчаў, падпісывайцеся на наш канал і стаўце падабайкі.